Добрый день, поважанные суайчыннікі. Меня зовут Петр Иванович Поправка. Я христианский демократ, громадянин Республики Беларусь, жыхар городу Минску. Планирую баллотоваться у белорусский парламент, каб повертать годный и гонарлівый момент сапраўднай заканадаўчай уладзе ў Республікі Беларусь, якая дэлегуецца беларускаму парламенту, беларускім народам. Для таго, каб зрабіць жизнь грамадзян Республікі Беларусь годнай. Мы бачым, што за пэўную колькасць гадоў сапраўдная сённяшняя улада не плануюць рабіць адпаведных, неабходных грамадству рэформу дзеля паляпшэння жыцця беларускіх грамадзян. Робяцца парады, робяцца гульні, а народ тым самым бяднее, з'язджае. У Беларусі набываюць момант, што ствараюцца шкодныя вытворчасці супраціў думкі беларускага грамадства. Не слухаюць беларускі народ, які жадае будучыні для сваіх дзяцей, якое адпаведна жадае быць, каб яны заставаліся і сваёй плённай працай прынасілі карысць сваёй бацькаўшчыне Беларусі. Моладзь беларуская з'язджае, прымаюцца указы і так званыя рэформы, каб надаць беларускай адукацыі вельмі складаны момант. Адсюда вынік выцякае наступны, што беларуская ўлада не запатрабаваны ей з дакладным досведам, з дакладнымі ведамі беларускія маладзёны, якія будуць будаваць будучыню для сваёй роднай Беларусі. Хрысціянскія дэмакраты плануюць балатавацца і вылучацца ў беларускі парламент, каб рабіць его сапраўднай ветвью улады. Я хочу сказать, что мы маем досвед. Я працую юрыстам і ведаю, як працуе заканадаўчая улада, як прымаюцца законы і якой вынік яны должны несці для беларускай грамадскасці. Мы разам с выбаршчыкамі, адказнымі за свой голас, за свою будучыню, должны сур'ёзна адносіцца да выбараў, назіраць за хадой выбарчай кампаніі, пільна сачыць за падлікам галасоў і казаць тым злачынцам, якія фальсіфікуюць выбары і вынікі гэтых выбараў, на тое, што яны здзяйсняюць злачынства. Мы упэўнены у тое, што незалежныя кандидаты абавязкова абавязаны быць прадстаўлены у беларускай заканадаўчай уладзе. І в этом сувязі я бачу сваю кандыдатуру як грамадзяніна, які можа зрабіць многае на карысць беларускаму грамадству да лепшага жыцця ў сваёй беларускай краіне. Гонар, годнасць, Беларусь. Мы пераможам. Жыве Беларусь!